Урачыстыя мерапрыемствы, прысвечаныя 20-годдзю кананізацыі святога праведнага Іана Кармянскага, прайшлі сёння ў Добрушскім раёне. Боскую літургію ў святае Іана Кармянскім жаночым манастыры ўзначаліў патрыярш экзарх усяе Беларусі Павел. Каб прыкласціся да мошчаў і прыняць удзел у багаслужэнні, у невялікую вёску Карма з'ехаліся сотні паломнікаў з Беларусі і суседніх краін. На ўрачыстасцях пабывала Ганна Каральчук. 31 мая – день памяти сціплага сельскага свяшчэнніка, батюшкі Іана Кармянскага. У гэты дзень 20 гадоў таму ён быў далучаны да ліку мясцова шанаваных беларускіх святых, а на нядаўнім архірэйскім саборы Рускай Праваславнай Царквы было прынята рашэнне аб яго агульнацарковным услаўленні. Таму сёлета гэта свята афіцыйна адзначаюць не толькі ў епархіях Беларусі, але і другіх краін. А пачыналася ўсё ў маленькай царкве вёскі Агародня, у 3 кілометрах ад Кармы, дзе праведны Іан Кармянскі служыў амаль усё жыццё. Пасля смерти завяшчаў пахаваць сябе тут жа, але свяшчэнік меў дар прадбачання, таму ведаў, што родны храм будзе разбураны. Месца пахавання святога праведнага Іана Кармянскага доўгія гады заставалася невядомым. Ён прадказваў: «Будуць скакаць па мне, ды труна моцнай будзе». І сапраўды, у гады савецкай улады тут знаходзілася футбольнае поле і танцавальная пляцоўка. А што знаходзіцца пад імі, даведаліся толькі ў 1991 годзе. Архіепіскап гомельскі Жлобінскі Сцяфан збіраў звесткі аб праведным Іане, калі з'яўляўся настаяцелем прыхода ў Карме. Страчаныя мошчы знайшлі, убачылі, што яны нятленныя, і перанеслі ў суседні свята-пакроўскі храм. Слава пра свяшчэнніка, які тварыў цуды пры жыцці і працягвае пасля смерці, разышлася на ўсю краіну. Сёння гэта самы вядомы і шануемы беларускі святы. У него был такой принцип очень важный, но даже вот такие особенные три составляющие. Это его послушание церкви, это его трудолюбие и молитва. Вот так. Оказывается, не надо достигать каких-то вершин административной власти, не надо совершать какие-то, знаете, ну невероятные, что ли, подвиги или труды. Живи скромно, живи благочестиво, праведно и свято. И Господь непременно обратит внимание на такого человека. Боская литургия отбылася под открытым небом, каля свята Иоанна Кармянского монастыра. Ее особисто узначали у патриарши экзарх усея Беларуси высокопреосвященнейший Павел. Сюды так само прибыли делегации священства из інших краин. Для людей с порушениями слыху ход на боженство перакладалі на мову жэстаў. Помоліцца бацюшку Іану і папрасіць аб дапамозе, у Карму сёння прыехалі сотні паломнікаў з краін СНД, Еўропы і нават Амерыкі. Насельніцы свята Іана Кармянскага жаночага манастыра за гады служэння сталі сведкамі дзясяткаў цудаў. Кажуць, многіх паломнікаў у сне сюда кліча сам Іан. Пазбаўленне ад хвароб сэрца, апорна-рухальнага апарата і нават анкалогіі. Всё гэта адбылося менавіта пасля наведвання святых месцаў Кармы. Прычым сапраўднасць такіх, здавалася б, неверагодных гісторый пацвярджаюць медыцынскія абследаванні, заключэнне ўрачоў і доўгачаканыя дзеці, якія з'явіліся на свет. Сям'я не мела 15 лет дзяцей, і сям'я проста праездам, даже на богаслужэнне не было праездам. Прилажылася к мощам, паехала, і вот они через 2 года приезжают с младенцем, конечно, Ванечкой. Вот у нас таких младенцев, Ванечек, вот уже 5. Есть и с помощью отца Иоанна родились и девочки, но вот эти детки чувствуются, по чьей благодати они были рождены. Ганна Каральчук, Валерий Гапанько, телерадіокампанія «Гомель» з Добрушскага района.